Вялікія палітычныя выходныя ў Польшчы. Вялікая канвенцыя права і справядлівасці, вялікая канвенцыя платформы абыватэльскай, ці, можа, яна ўжо інакш неяк называецца. Пра ўсё гэта распавядаем. ПСЛ і Левіца нарэшце дамовіліся, як будзе выглядаць законапраект аб звёнсках партнерскіх, але гэта ўжо будуць не звёнскі партнерскія. Распавядаем пра гэта падрабязней. Новыя вынікі апытанняў. Ці можа здарыцца так, што ўсё ж такі кааліцыя выйграе выбары праз 2 гады і можа нават сама будзе кіраваць Польшчай. Пра ўсё гэта распавядаем у новым выпуску падкаста «Зроблена ў Польшчы». З вамі зноў Максім і Кірыл. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Кірыл, вялікія выходныя, 2 дні, 3 дні, з пятніцы па нядзелю нешта адбываецца ў польскай палітыцы і не проста нешта. Вялікая канвенцыя, сустрэча ПіС, дзе Ярослаў Качынскі, маё адчуванне, аб'явіў курс на выбары. Ён казаў шмат чаго новага, шмат чаго старага, дарэчы, назваў новых ворагаў, старых ворагаў, нейкія новыя праграмы. Давай пра гэта распавядзем, а потым што адбывалася ў гэты час у кааліцыі абыватэльскай, бо там таксама была канвенцыя, на якой новая назва, быццам бы таксама падрыхтоўка да выбараў. Давай пра гэта ўсё распавядаць і параўноўваць. Так, фактычна ў гэтыя выходныя ў Катавіцах адбываецца вялікая канвенцыя, ці, як можна інакш сказаць, больш канферэнцыя, праграмная канферэнцыя галоўнай апазіцыйнай партыі Польшчы, то бок права і справядлівасці, з удзелам, канешне ж, Ярослава Качынскага, яе лідара. І адначасова з гэтым дзень пазней распачалася праграмная канвенцыя грамадзянскай кааліцыі, якая адбываецца ў Варшаве. То бок гэта 2 галоўныя партыі, 2 галоўных канкурэнта на польскай палітычнай сцэне захоўваюцца як авіякампаніі лоўкосты ў аэрапортах, якія, каб убіць шпільку ў бок свайму канкурэнту, прызначаюць гадзіны вылетаў сваіх рэйсавых самалётаў на тыя самыя гадзіны, як і ў канкурэнта. То бок барацьба за інфаповад і месца ў медыях. Канферэнцыя грамадзянскай, права і справядлівасці, якую думна назвалі «Мыслąc Польска», то бок думаючы пра Польшчу, так можна гэта перакласці. Гэта было сапраўды вялікае мерапрыемства. Па чутках, якія выходзяць з кулуараў права і справядлівасці, гэтае мерапрыемства каштавала прыкладна 4 мільёны злотых. І сапраўды, калі мы пабачым на тое, як усё было зроблена, то ўсё было зроблена сапраўды даволі якасна. Яно і не дзіўна, бо я заўсёды падкрэсліваў у нашым падкасці, што ў права і справядлівасці атрымоўваецца вельмі добра, перадусім у іх ёсць жаданне гэта рабіць, працаваць з паліттэхнолагамі, са спіндоктарамі, з маркетолагамі, якія могуць зрабіць гэта ўсё сапраўды вельмі якасна. І тая карцінка, якая пайшла ў свет, разляцеліся па медыях, ўсё сапраўды выглядае у такім амаль што амерыканскім, скажем так, стылі. Само мерапрыемства пачалося, канешне ж, з даволі доўгага выступу лідара партыі, то бок Ярослава Качынскага, які у, скажем так, манеры, у сваёй манеры вельмі разбудаванымі сказамі распавядаў і, скажем так, нават пужаў палякаў нейкімі сваімі візіямі, якія нараджаюцца ўвесь час у ягонай галаве. Па-першае, Ярослаў Качынскі акрэсліў галоўныя тэмы, на ягоную думку, і не толькі на ягоную думку, ён звярнуў увагу, што гэта выходзіць у іх з даследавання. Я заўсёды паўтараю, што партыя мы бачым, скажем так, у медыях толькі верхушку з гэтай гары даследаванняў. Гэта тое, што публікуецца публічна. Я бачыў на ўласныя вочы яшчэ ва ўніверсітэце, як выглядаюць даследаванні такія паглыбленыя. Гэта такі зрэз грамадства. Гэта часам нават сотні старонак, дзе распісана ўвогуле рэакцыя грамадства на тыя ці іншыя, по-польску кажуць, бочцы, то бок такія імпульсы, нейкія там тэмы, ключавыя словы. І добры палітык, добры паліттэхнолаг, перадусім, які працуе з такімі дадзенымі, ён на падставе гэтых даследаванняў можа напісаць адпаведны спіч.
так, вось, з якім палітык можа выступіць і крануць сарцайкі сваіх патэнцыйных выбаршчыкаў. Дык вось, Ярослав Качынскі падкрэсліў, што ў іх з даследаванняў выйшла, што паляку ў дадзены момант цікавіць перадусім тры рэчы. Першае — гэта служба аховы здароўя. Другое — гэта бяспека. І трэцяе — стан кашалькоў. Вось, тое, што знаходзіцца у людзей у кішэнях. Вось, ну, ў прынцыпе, яно не дзіўна, так, бо са службай аховы здароўя у Польшчы перманентна так сабе. Вось, бяспека вядома. Вось у нас тут неадэкватны сусед, вось, які прачнуўся пасля некалькі дзесяцігоддзяў Эмігранты нейкія. спячкі. Так, вось тут, дарэчы, вось, нідзе не прагучала тэма мігрантаў. Вось, прынамсі, так гучна. Вось, але тут вось ты добра звярнуў увагу, ці не знаходзіцца гэтая тэма ўнутры недзе там гэтай бяспекі. Вось, што палякі адчуваюць небяспеку, бо тут вось нейкія хорды мігрантаў. Далей, ужо ў сваіх, скажем так, візіянерскіх разважаннях Ярослав Качынскі сказаў тое, што вельмі моцна каментавалася ў інтэрнэце, не толькі ў інтэрнэце, увогуле ў медыях. Ён акрэсліў галоўных ворагаў. Галоўныя ворагі Трэцяй Рэчы Паспалітай — гэта, канешне ж, крыжакі. Ось, гэта тыя самыя крыжакі, якія тэўтонцы, яны стагоддзямі, скажем так, атакуюць усе межы Польшчы, вось, і пагражаюць існаванню самой польскай дзяржавы. Пры гэтым Ярослав Качынскі проста наўпрост сказаў, што гэта літаральна, яны хочуць літаральна знішчыць нашу дзяржаву. Яны хочуць палажыць крэс яе існаванню. Пры гэтым у саюзніках гэтых тэўтонцаў нечакана аказаліся французы. Дык вось, і тут, скажем так, па шчырасці, я нават сам не ведаю, як гэта каментаваць. Бо упершыню сапраўды, то бок нешта вось ужо пайшло і ў іншы крыху бок у галаве Ярослава Качынскага, і тут з'явіліся яшчэ і французы. Якім чынам, якім цудам, чым нам могуць пагражаць французы? Па шчырасці, я не асабліва разумею. Ну, але окей. Ярослав Качынскі, ён знакаміты сваімі візіянерскімі візіямі. Ось. Што яшчэ цікава, наконт візіянерства Ярослава Качынскага. Падчас гэтай канферэнцыі, гэта была сапраўды вялікая канферэнцыя, гэта, ну, трэба даць належна, было 128 тэматычных і дыскусійных панеляў, на якія запрашаліся як палітыкі правай справядлівасці, так і правыя публіцысты, правыя журналісты, правыя навукоўцы. Вось, то бок, сапраўды праца ішла такая, ну, сапраўды вялікая. Вось, вельмі шмат тэмаў, вельмі шмат дыскусій. Можна, канешне, што спрачацца наконт увогуле сэнсу гэтых дыскусій, вось, у сваім коле, скажем так, взаемнай адурацыі, ну, але, ну, маем тое, што маем, так. Дык вось, у кулуарах гэтай канферэнцыі таксама быў кірмаш. Ось, і на кірмашы сваю палатку, скажем так, ось, паставіла незалежная, зусім не звязаная з Ярославам Качынскім праз залежныя ад Ярослава Качынскага спулкі Срэбрна, уладальнікам якой, адным з уладальнікаў якой з'яўляецца Ярослав Качынскі, тэлевізія, тэлеканал «Рэпубліка». Ось, і ў гэтай палатцы можна было набыць кніжку. Кніжку, якая называлася «Ярослав Качынскі. Візіёнер». Ось, візіянер. Ось, і цана гэтай кніжкі, канешне ж, можа зваліць з ног, бо гэта 170 злотых, роўненька. Пры гэтым я, дарэчы, здаецца, мне ведаю, чаму цана роўна 170 злотых. Бо кніжка Анджэя Дуды, вось, выдаецца ў двух версіях. Версія проста звычайная кніжка, якая каштуе, здаецца, мне каля там 60 злотых прыкладна, але ёсць версія прэміум з уласнаручным подпісам Анджэя Дуды, і яна каштуе 169 злотых. То бок кніжка Ярослава Качынскага на одну златоўку больш. Ось, здаецца, мне разгрыз гэтую таямніцу. Вось, для мяне такі зараз дайшло, дарэчы. Дык вось, гэтая канферэнцыя прысвечаная таму, што трывае ўжо 4 месяца. То бок тое, пра што я абвесціў 1 чэрвеня, пра пачатак перадвыбарчай кампаніі на выбары ў Сейм, якія найпазней адбудуцца прыкладна за 2 гады. Праз 2 гады, то бок у кастрычніку 27 года. І падчас гэтых вось дыскусій на панелях і так далей, права і справядлівасць збіраецца знайсці ідэі, якія дапамогуць ім
перамагчы з грамадзянскай кааліцыяй на наступных выбарах. Вось пры гэтым яно насамрэч бачна вось з таго, што я паглядзеў некалькі гэтых там размоваў вось на гэтых дыскусійных панелях. Канечне, усе глядзець няма сэнсу і нікому не раю, вось, бо можна крыху звар'яцець, гэтага сапраўды шмат. Ось, але варта было паглядзець. Карацей, яны шукаюць новага аднарога. Ось, такога аднарога, які дапаможа ім перамагчы. Такі, ведаеш, галоўны выстрел. Ось, у 2015 годзе гэта было 500+. Вось, праграма 500+, якая сапраўды абсалютна перавярнула польскую палітыку. Ось, і падзяліла яе на да і пасля. Ось, бо гэта была першая, здаецца, у гісторыі Польшчы маштабная сацыяльная праграма. Ось, канешне ж, права і справядлівасць у 15 годзе перамагло не толькі дзякуючы 500+, але у шмат чым менавіта таму. Ось, бо была вялікая колькасць людзей, сапраўдна цэлыя пласты грамадства, якія, напрыклад, пацярпелі у выніку трансфармацыі на пачатку 90-х гадоў. Так, былі цэлыя рэгіёны, ось, так званыя рэгіёны по ПГРах, так, польскі адпаведнік калгасаў. Ось, гэта, напрыклад, абшар воеводства Вармінска-Мазурске, вось, некаторыя пункты на сцяне ўсходняй, так званай, так, то бок Польска Б, так званая. Вось, і гэтая праграма, прапанова гэтай праграмы, яна сапраўды шмат што пераключыла ў галовах вось у гэтых людзей, бо упершыню нехта звярнуўся да іх, і яны пайшлі на выбары, яны пачалі хадзіць на выбары. А права і справядлівасць, дарэчы, зрабіла яшчэ і другую вельмі важную рэч, яны датрымалі слова. Як толькі яны дайшлі да ўлады, яны адразу увялі 500+. То бок для гэтых людзей гэта была проста неверагодная неверагоднасць, так, бо ўсе прывыкшыя былі дагэтуль, што палітыкі так званую кормяць людзей так званай кіўбасай выборчай, так. То бок перад выбарамі раздаюць абяцанкі, пасля іх не выконваюць. Вось, і ў дадзены момант ідзе працэс пошуку нейкай падобнай ідэі, вось, якая можа зрабіць у свядомасці людзей прыкладна тое самае, што зрабіла 500+. Дарэчы, сама Беата Шыдла прызнала, што нам трэба шукаць новае 500+. Гэта вось дасловна яе словы вось нядаўнешнія. Окей. Якія ідэі мы пачулі падчас гэтай канферэнцыі? Бо там было нешта падобнае, я б сказаў. Вось што цікава. Я пачытаў, паглядзеў вось тыя разважанні, якія ідуць сярод экспертаў, палітыкаў, звязаных з правам і справядлівасцю, і яны крыху захраслі ў 2015 годзе. Ось, то бок, прынамсі на дадзены момант, тое, што мы бачым, гэта далейшая разбудова сацыяльных трансфераў. Далейшае так званае роздавніцтва, так, то бок раздача грошай, ось даслоўна. Бо сярод ідэй, якія, калі я вось глядзеў, чытаў гэтыя прапановы, то у мяне было такое адчуванне, што права і справядлівасць канчаткова вырашыла збудаваць у Польшчы камунізм, ці, прынамсі, развітой сацыялізм. Ось, то бок, у камуністычныя часы у Карла Маркса, ось, ёсць, дарэчы, такая вось адна з характарыстык камунізму, ад кожнага згодна з ягонымі здольнасцямі, а кожнаму згодна з ягонымі патрэбамі. Ось, і тут вось прыкладна тое ж самае. Ось, то бок, ты там хадзі да працы, працуй, галасуй за права і справядлівасць, а дзяржава цябе забяспечыць усім неабходным. Ось, бо першае, што проста адразу кінулася ў вочы, гэта 500+, новае. Толькі ўжо не на першае дзіцяці, як бы гэта было ў 15 годзе, ці там другое, на пачатку самым было. Цяпер гэта будзе па 500 кожнаму. Ось. Беларусы атрымаюць па 500, але ёсць нюанс. Але ёсць нюанс. Ось, мне цікава, ці фактычна яны не падглядзелі, скажам так, вось гэтую ідэю па 500 у свайго ўсходняга суседа. Але окей, добра. Пераходзім до другого пункту. Але пачакай, давай распавядзем, у чым ідэя. Там жа не сэнс у тым, каб даваць па $500. Сэнс у тым, каб кожнае 500 злотых кожнаму дарослому паляку. Штомесяц. Працуючаму.
Вось, дарэчы, я бачу дзве версіі. Адна кажа, што працуе актыўнаму прафесійна, а другая кажа, што кожнаму ўвогуле даросламу, вось, які знаходзіцца вось ва ўзросце, калі можа працаваць. Вось. Ну, то бок, ідэя ў тым, каб усіх, ну, я б не назваў гэта базавым доходам. Але такая, скажем так, амаль што базавы доход. Вось. Але пры гэтым прапаноўваецца скасаваць так званую квоту вольнага ад падатку. Так, то бок не будзе вось гэтага парога, да якога не плоцім падатак ад доходу. Так. Вось. То бок такая кампенсацыя, скажем так. Вось. Окей, ідзем далей. Прапануецца увесці грашовую выплату у выглядзе, здаецца мне, што гэта пісалі, што гэта мае быць бон мешканёвы. То бок 100 000 злотых пры нараджэнні трэцяга дзіцяці. І гэта 100 000 злотых можна будзе выкарыстаць на заспакоенне потреб мешканёвых, так, то бок на закуп нерухомасці. Вось. Конечно, думаю, што нікому не трэба тлумачыць, як працуюць абсалютна ўсе праграмы, звязаныя з даплатамі да жылля. Вось. Просто будзе так, што амаль што аўтаматычна на завтрашні дзень усе кватэры будуць каштаваць на 100 000 злотых больш. Ось. Тут, скажем так, далёка хадзіць не трэба, і вось я думаю, што 95% розных эканамічных экспертаў у галіне нерухомасці скажуць прыкладна тое ж самае. Ось. Акрамя таго, напрыклад, прапануецца увесці 4-дзённы тыдзень працы для сеньораў, то бок для людзей сталага ўзросту. Адзінае, што я не знайшоў Што такое сталы ўзрост? Што такое сталы ўзрост у гэтым выпадку? Ці гэта значыць, што для 80гадовых людзей, ось, які мусіць ўжо можна. Ці 30 ўжо можна, так? Але тут таксама ёсць адна цікавостка, бо я чытаў такі каментары ўжо там хуткія людзей ось за сферы бізнесу, з бізнесавых колаў, што гэта можа насамрэч згуляць злы жарт, ось, бо працадаўцам, напрыклад, ну, не будзе асабліва аплочвацца трымаць людзей, напрыклад, 55 гадоў у працы, калі можна наняць малодшага, які будзе прыходзіць 5 дзён да працы, так, а тут толькі 4. Ось, то бок, ну, таксама тут трэба ўсё падлічыць і трэба паглядзець, не зробім ли мы горш. Ось. Але, падсумоўваючы гэта ўсё яшчэ не канчатковая праграма. Гэта, скажем так, прапановы, такі брейнсторм, ось, які ладзіць права і справядлівасць, каб збіраць вось гэтыя ідэі ў пошуках таго самага аднарога, які дазволіць ім перамагчы грамадзянскую кааліцыю на выбарах, якія адбудуцца найпазней у 27 годзе. Ось канчатковую праграму мы яшчэ побачым пазней. То бок зараз гэта проста пошук, можа нават тэставанне ідэй, якія будуць рэакцыі. І, дарэчы, пра рэакцыі. Што Славамір Мэнсон, галоўны быццам бы супернік прямо зараз Ярослава Качынскага, ці ягоны галоўны антаганіст, не ведаю. Як ён адрэагаваў на гэтыя ўсе прапановы? Ну, насамрэч, Славамір Мэнсон, ягоная рэакцыя была прыкладна такая самая, як мая. Ось. Ён даволі жорстка праехаўся па ўсіх гэтых прапановах пункт за пунктам, назваўшы ўсё гэта чыстым сацыялізмам, і што гэта проста прывядзе да развалу польскай эканомікі. Ось тут, ну, дарэчы, я згодны са Славамірам Мэнсонам, бо калі падлічыць, прынамсі, вельмі прыкладна, як мінімум, уже гэтыя некалькі прапаноў, то гэта сотні мільярдаў злотых штогод. Сотні. То бок некалькі сотень. Гэта вельмі, вельмі шмат. Дэфіцыт польскага бюджэту ў гэтым годзе складае прыкладна 300 з кавалачкам, здаецца мне, мільярдаў злотых. То бок лёгкім росчеркам пера, штрыкнув пальцамі, Права і справядлівасць хоча павялічыць гэты дэфіцыт удвая адразу. Ведаеце, я ведаю адну краіну, я амаль штогод там бываю, якая прыкладна 20 гадоў таму таксама вельмі моцна разбудоўвала сацыяльныя розныя праграмы. У іх нават былі выплаты для людзей, якія жывуць на, там, здаецца, вышэй за 3-й паверх, у дамах, дзе няма ліфтаў. Ім выплачвалася пасобе. Гэтая краіна, гэта Грэцыя. Як яна скончыла, я думаю, мы все ведаем. Гэта краіна, якая толькі-толькі зараз вылазіць з банкротства.
Вельмі доўга, і выплочваць ім гэтыя крэдыты, пазычкі яшчэ гадоў прыкладна 800. То бок не расплоцяцца ніколі. І ці Польшча ўжо можа сабе дазволіць аж такія, так моцна разбудаваныя сацыял? Здаецца мне, што ўсё ж такі не. 20-30 мільярдаў злотых на нейкія там праграмы, напрыклад, те ж самыя там 500+, ці яшчэ нешта, тым больш, што частка гэтых грошай вяртаецца ў падатках, так у ВАЦе, напрыклад. А сотні мільярдаў злотых, ну гэта ўжо, прабачце, сапраўды розніца вялікая. І проста наўпрост пытанне, а хто будзе за гэта плаціць? Па-першае. Па-другое, трэба разумець, што Польшча ўсё яшчэ нетта адзін з найвялікшых бенефіцыентаў членства ў Еўрапейскім Саюзе. Дарэчы, грамадзянская кааліцыя, яна гэтым амаль што не хваліцца, але ў іх атрымалася на наступны бюджэт. Там бюджэт, здаецца, я магу тут памыляцца, там, здаецца, на 8 гадоў будуецца гэты бюджэт Еўрапейскага Саюза, і Польшча на першае месца. Як краіна, якая найбольш за ўсё атрымае нетта. Так, то бок, калі адлічыць уласныя унёскі, так, у бюджэт Еўрапейскага Саюза. Але ўжо наступны бюджэт, хутчэй за ўсё, будзе значна ніжэйшы. Бо Польшча ўжо ўсё ж такі дагнала у шмат чым краіны Заходу, і яна ўжо не патрабуе такіх субсідый, не патрабуе такіх там танных крэдытаў, напрыклад, даплат да розных там рэчаў. І калі яшчэ да гэтага дадаць неверагодна раздуты сацыял, то гэта проста можа быць сапраўды выдатнейшы рэцэпт на фінансавую катастрофу. Давай з гэтых сумных думак пераходзіць да кааліцыі абывательскай, платформы абывательскай. Але, карацей, не буду тут шмат. Што там было? Дональд Туск выступаў таксама, што ён казаў, ці былі там, можа, там свой нейкі быў аднарог. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрык смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Ну, па-першае, так, канферэнцыя, ну, бо гэта таксама, хутчэй канферэнцыя, бо яна таксама трывае 2 дні, адбываецца ў Варшаве. Мы запісваем у нядзелю, і ў дадзены момант яна яшчэ трывае. І, дарэчы, у дадзены момант менавіта адбываюцца тыя самыя дыскусійныя панэлі. А таму, скажем так, мы не асабліва валодаем яшчэ інфармацыяй наконт таго, што там кажуць, але ведаем, што было ўчора, то бок у суботу. Паспачаў гэтую канферэнцыю, канешне ж, Дональд Туск, які выступіў таксама з доўгай прамовай. Дарэчы, прамова добрая, ну, адносна добрая, скажем так. Кіраўнік, як называюць Туска ва ўласнай партыі, ён, відавочна, у даволі добрай форме. Але прамова таксама была даволі нудная. Шчырасці, я яе ўсю учора паслухаў, і гэта была як такая пропаведь крыху. Там не было, што праўда, таўтонцаў, не было злых жабаядаў, але было, скажем так, добро і зло. Вельмі шмат разоў, я не спрабаваў падлічыць, але там дакладна дзесяткі. Падчас гэтай прамовы Дональд Туск увесь час антаганізаваў. То бок ёсць добро, то бок мы, ёсць злы шатан, сатана, то бок яны там у каталіцах. Неверагодна часта, дарэчы, паўтаралася фраза папежа Поляка, Яна Паўла II. Зло добрым звычайжа. То бок зло перамагай добром. Зноска, адсылка ўвогуле да Яна Паўла II, конечно, цікавая падчас канферэнцыі менавіта грамадзянскай кааліцыі, грамадзянскай платформы нешта на той момант. Але галоўнай тэмай, дарэчы, так, гэтай канферэнцыі было аб'яднанне грамадзянскай платформы як галоўнай партыі ў грамадзянскай кааліцыі з меншымі кааліцыянтамі. Дарэчы, іх усяго 3, то бок ініцыятыва польска Барбары Новацкій, Новочэсна, лідарам якой з'яўляўся Адам Швабка, сённяшні rzecznik, то бок прэс-сакратар ураду, так, і Зелёні, то бок зялёная. Пра зялёных, дарэчы, мовы няма, то бок яны, здаецца, засталіся асобнай партыі. Але дзве астатнія, то бок ініцыятыва польска і Новочэсна, абвесцілі аб самароспуску, уступілі дружненька ў рады грамадзянскай кааліцыі. То бок адбываецца такая кансалідацыя, так, кансалідацыя пад адным сцягам. Ну, пры гэтым
Што важна для Дональда Туска, ён хацеў паказаць нейкі сукцэс, нейкі поспех таксама, што вось да іх людзі прыходзяць, партыя кансалідуецца, адбываецца нейкая праца, вось, ну, карацей, усё прыгожа, вось мы ідзем да перамогі. Ну і сюрпрыз, якога ўсе чакалі. Так, і Новая сюрпрыз, назва якога мы ўсе партыі. чакалі, бо ўвесь час ішлі размовы пра тое, што будзе змена назвы, што будзе рэбрэндынг. Ось. І нават цягам апошняга, здаецца, тыдня было вельмі шмат сігналаў такіх ось з кулуараў, нібыта інсайтаў, што будзе сюрпрыз, будзе вялікі сюрпрыз. Увогуле там упадзеце на падлогу, не пазбіраліся. Ось, ну і тут Дональд Туск зусім нечакана просто ашарашыў усіх і абвесціў, што грамадзянская платформа змяняе назву на грамадзянская кааліцыя. Ось, то бок фактычна не змяняецца нічога. Ну і, дарэчы, Ярослаў Качынскі, закрываючы ўжо вось канферэнцыю, пажартаваў на гэты конт у Катавіцах, што вось там нічога нават не змянілі. Ось, ну, але, на маю думку, было б дзіўным, калі б яны змянілі там назву, ну, не ведаю, там рогі і капыта, ну, не ведаю, там нешта яшчэ там так, вось. Гэта было б без сэнсу, бо будова брэнду нанова гэта велізарныя кошты. Вось гэта неверагодна вялікая праца. Ось. А грамадзянская платформа, ну, ці кааліцыя, гэта ўжо брэнд, які існуе. Тым больш, што ў апошнія некалькі выбараў грамадзянская платформа ішла на выбары менавіта як грамадзянская кааліцыя. То бок гэта назва ўжо функцыянуе. Ось. Таму, скажем так, нічога дзіўнага гэтым няма. Ну, змянілі назву і зменілі. Вось, скажем так, платформы больш няма. Дарэчы, цікавостка. Незалежны тэлеканал «Тэлевізія Рэпубліка», зусім ніяк не звязаны праз спілку срэбрна з Ярославам Качынскім, вось, вёў прамую трансляцыю канвенцыі Дональда Туска, ось, і выступа Дональда Туска. Ось, вы б маглі падумаць, што адбылася проста нейкі вірус дэмакратыі яны злавілі, ось, але не. Уся справа ў так званых пасках. Гэта вось гэтыя плашкі, якія чырвоныя, вялікія, вісяць на доле. І ўчора быў проста фестываль. Ось, сапраўды, сябры, я раю вам пашукаць у інтэрнэце. Там было некалькі дзесятак чалавек, які пісаў гэтыя паскі учора, вось гэтай плашкі. Ён просто быў, ну, в ударе, як кажуць. Так, вось гэта было бачыць. То бок паскі былі там тыпу адбываецца przepodważanie Platformy Obywatelskiej, to bok перерождение вурдалака. Ось, так гэта можна назваць, перакласці. Альбо, напрыклад, Туск ліквідуе ўсё, нават уласную партыю. Ось, ну і гэтак далей, і гэтак далей. Карацей, там сапраўды вельмі, вельмі смешна. Ось, а што тычыцца нейкіх ідэй, то насамрэч у прамове Дональда Туска канкрэтыкі не было увогуле ніякай. Вось, гэта сапраўды выглядала і як пропаведь, і крыху як сеанс групавой псіхатэрапіі. Ось, бо з вуснаў Дональда Туска было чуць словы, тыпу, што мы пераможам, паверце ў сабе, ну і гэтак далей, і гэтак далей. То бок канкрэтыкі па тым, што яны хочуць запрапанаваць польскаму грамадству, пакуль няма. Я думаю, што мы гэта даведаемся, магчыма, вось сёння ўвечары, то бок у нядзелю ўвечары, калі канферэнцыя закончыцца, ось, ці там ужо ў найбліжэйшыя дні будуць нейкія камунікаты. Окей, скончылі з канвенцыямі, канферэнцыямі двух галоўных партый, зноў казалі пра права і справядлівасць і пра ўжо кааліцыю абыватэльскую. Зараз да звёнкаў партнерскіх. Гэтага чакалі быццам бы, ну вось увесь час, што кааліцыя прыйшла да ўлады. Гэта было вялікім абяцаннем. І вось толькі зараз, па 2 гадах, ПСЛ і Левіца стварылі свой праект. Урэшце дамовіліся. І вось у другой частцы, пасля застаўкі літаральна, мы будзем пра гэта размаўляць, што там здарылася. Вось, а вы пакуль што можаце падтрымаць наш выпуск лайкам, каментаром, распавесці пра яго сябрам і сяброўкам і падтрымаць нас праз платформы Buy Me Coffee і Patreon. Мы будзем вам вельмі удзячныя. Кірыл, звёнкі партнерскія. Вялікая тэма, пра якую шмат казалі перад выбарамі ў 23-м годзе, калі кааліцыя выйграла, ліберальная ўся гэта частка польскага грамадства выйграла, усе чакалі на тэму абортаў, і все чакалі на тэму звёнкаў партнерскіх. І
Быццам бы зараз урэшце дамовіліся, бо ПСЛ, кансерватысты не хацелі гэтага, левіца вельмі хацелі гэтага. І вось у іх атрымаўся агульны праект. Распавядзі пра яго, калі ласка. Ну, дарэчы, спробы і ўвогуле гэта тэма звязкаў партнерскіх, яна вісіць у паветры ўжо вельмі даўно. Яшчэ падчас папярэдняга ўраду Дональда Туска больш за 10 гадоў таму ўжо былі спробы галасаваць па такіх законах. Але на той момант кааліцыянты грамадзянскай платформы, то бок ПСЛ, і таксама кансерватыўныя фракцыі ў самой грамадзянскай платформе не дазволілі гэты праект увесці. Ось, то бок, ну, насамрэч, ліберальная частка грамадства, яна ўвесь час мела такую крыўду да Дональда Туска, што ён не змог, вось, ці не хацеў давесці да прыняцця нарэшце гэтага закона, то больш што амаль што ўсіх краінах Еўропы даўно ёсць нейкія рашэнні гэтага пытання. І так, калі грамадзянская кааліцыя ішла на выбары ў 23 годзе, вось гэтыя справы светапоглядавыя, так, вось некалькі аборты і звязкі партнерскія, яны былі аднымі з галоўных. Бо вось гэта вялікая ліберальная частка грамадства, а это ўсё ж такі роўненька палова людзей у Польшчы. Ось. Бо палякі сапраўды дзеляцца амаль што 50-50. Ось, ліберальная частка грамадства і кансерватыўная частка грамадства. Тым больш, што ўставадаўства ў Польшчы тыпова кансерватыўнае ўвесь час. То бок ліберальная частка грамадства не атрымоўвае абсалютна нічога. Яна ўвесь час пакідаецца з нічым. Ось. І ў 23 годзе людзі паверылі, што нарэшце будзе нешта заробленае. Пры гэтым гаворка не ідзе пра тое, каб рабіць нейкую левацкую левую рэвалюцыю. Божа упасі. Не. Гэта толькі ў галовах недалёкіх людзей, і такія думкі ёсць. Ось. Гаворка пра тое, каб увесці нейкія развязання, так, то бок рашэння, ось, нейкія інструменты, якія дазволяць вырашыць нейкія пытанні важныя для, ну, сапраўды даволі вялікай колькасці людзей. Дык вось, Дональд Туск прыкладна ў студзені 2024 года абяцаў, што вось да вясны 24 года будзе гатовы праект закона, які будзе ўрадавы, вось мы будзем за яго галасаваць. Пры гэтым, нават калі б тагачасны прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда не падпісаў бы такі закон, то гэта пайшло бы на ягоны рахунак. Вось, пра гэта мы таксама вельмі шмат разоў казалі ў падкасце, што сённяшняя кааліцыя ўрадавая, яна вось зрабіла проста велізарнейшую памылку, не робячы проста нічога. І ўвесь час кажучы, што Дуда і так не падпіша. Не, трэба было рабіць і даваць яму на подпіс. У выніку нічога доўга не рабілася. Ось, і сярод выбаршчыкаў агулам кааліцыя ёсць вялікае расчараванне. Нават калі, вось, ты памятаеш, першая такая катастрофа, скажем так, у Сейме кааліцыі, гэта было галасаванне па дэпеналізацыі абортаў. Вось, калі нечакана для ўсіх, і гэта быў проста разгром, і такі іміджавы удар, ось, які вельмі моцна паўплываў ужо і на прэзідэнцкія выбары. Давай нагадаем коротка. Бок нават Так. сам Сейм не прагаласаваў за тое, каб дэкрыміналізаваць аборт. Дэкрыміналізаваць дапамогу ў абортах. Гаворка ідзе пра сітуацыю, калі, напрыклад, партнёр жанчыны завязе яе ў Чэхію, вось, дзе яна зможа выканаць аборт. А пры гэтым ён, згодна з сённяшнім крымінальным кодексам, будзе лічыцца злачынцам, бо ён дапамог у выкананні аборту, фактычна. Вяртаючыся да тэмы. Так, і гэтая тэма ўвесь час буксавала. Увесь час ішлі спрэчкі. Спрэчкі ішлі у асноўным паміж левіцай і ПСЛ. Ось. Бо ПСЛ гэта ўжо такія правацэнтрысты. Ось. Даволі кансерватыўныя ў асноўным людзі. Ось. Хаця электарат, дарэчы, значна больш ліберальны, чым яны самі думаюць. Ось, у гэтым, дарэчы, крыецца адна з прычын, чаму ў іх цяпер толькі 1,5-2% у апытаннях. Дык вось, яны ўвесь час не маглі дамовіцца абсалютна. З аднаго боку, левыя хацелі, каб была, гэта называецца печа над дзецкім, прыспасабленне вэвнэнчна. То бок, калі, напрыклад, у аднаполай пары адзін чалавек мае біялагічнае дзіцё, і другі можа ў такім выпадку таксама быць апекуном. Яны вельмі настойвалі вось на гэтым пункце, бо такіх пар сапраўды вельмі шмат. З другога боку, ПСЛ, напрыклад, перашкаджала тое, што такое партнёрства можна будзе заключыць у ЗАГСе, так, то бок ужэнні стану цывільнага. Вось яны ўвесь час настойвалі, што гэта мае быць нейкая умова накшталт спілкі ЗОО,
так, вось якую можна будзе падпісаць у натарыуса. Яны хацелі, каб гэта было як мага далей ад вось брака. Як мага далей, просто ўвогуле, каб не было аніводнага скояжэння, так, то бок каб ніхто, думаючы пра звязак партнерскі, не падумаў, ну, гэта амаль што шлюб. І карацей, сітуацыя была просто патавая. І тут нечакана, вось некалькі тыдняў таму, здаецца, гэта было прыкладна 3 тыдні таму, нечакана да журналістаў выйшлі разам Владзімір Чажасты, лідар левых, і Владислав Кушеняк-Камыш, віцэ-прэм'ер, міністр абароны і лідар ПСЛ. І яны разам абвесцілі, што яны дайшлі да кансэнсусу. Вось, дайшлі да кансэнсусу, і што будзе супольны праект. Гэта не будзе называцца звязак партнерскі. Вось, гэта будзе называцца статус асобы найбліжшай, які выйдзе вось з падтрымкай усіх партый у кааліцыі, і гэта будзе ўрадавы законапраект. То бок не дэпутацкі, які складаюць група дэпутатаў, а менавіта ўрад, найбольш прэстыжны статус, скажем так. Вось, канешне ж, адразу з аднаго боку, сярод часткі ліберальнага грамадства была нейкая эйфарыя, што вау, ёсць нейкі поспех. Ось, бо гэтай кааліцыі сапраўды даўно не хапае нейкага вось такога вось гэтага аднарога таксама. Вось мы нешта давезлі. Ось такое нешта, ведаеш, нешта гучнае. Бо сапраўды яны зрабілі шмат даволі такіх дробных пунктаў, так? Ось там бабчова, там яшчэ нешта, падвышкі для настаўнікаў. Ну, карацей, такіх пунктикаў сапраўды даволі шмат, але няма аніводнага такога гучнага, моцнага аргумента, так? Што вось мы ўсё ж таки зрабілі. Вось мы змаглі дамовіцца. А з другога боку, было таксама і вялікае расчараванне. Бо гэты праект закона, які яны нарэшце прадставілі, у ім прапісана прыкладна 20 аспектаў, дзе пары, пры гэтым гэта датычыцца не толькі аднаполых пар, гэта датычыцца і разнаполых пар. Ось. То бок не толькі гомасексуальныя, таксама гетэрасексуальныя. Так, бо не кожны хоча браць шлюб. Ось. Гэта, ну, скажем так, нармальна. І там прапісана прыкладна 20 прававых аспектаў, дзе гэтыя пары змогуць атрымаць упраўнення. Так, то бок, напрыклад, доступ да медычнай інфармацыі. Так, бо ты будзеш лічыцца ўжо, ну, лічы сваяком, так, які можа атрымаць медычную інфармацыю і доступ, напрыклад, у шпіталь там. Ось. Бо так ты не можаш. Бо так няма не можна. ніякіх юрыдычных падстаў. Так, ну, вось, дарэчы, так, я ў гэтым годзе сутыкнуўся вельмі моцна са службай аховы здароўя і ў розных шпіталях па-рознаму. Недзе ўвогуле не глядзяць, хто ты, а недзе пыталіся, так, там, пан з сынам, так, окей, добра, праходзьце. Другі момант, што таксама вельмі важна, справа спадчыны. Бо людзі вельмі часта не ведаюць, што так, ты можаш запісаць каму заўгодна свой маёнтак. Ты можаш пайсці на натарыусе. Можаш запісаць, можаш зрабіць тастамент, так па-беларуску. Вось, але, па-першае, яго можна лягчэй падважыць у судзе, бо перадаеш не сваяку закону. Это па-першае. А па-другое, падатак. Калі ты з'яўляешся сваяком, то бок ты муж, жана, дзіцё, ці там яшчэ нехта з найбліжэйшай сям'і, 0% падатку. А чужой асобе да 40%. То бок, разумееш, вось у мяне будзе 1 000 000 злотых, я захачу гэта перадаць вось сваёй найбліжэйшай асобе, і 400 000 дзяржава у мяне ўкрадзе. Ну, просто вау, супер. Вельмі справядліва. Вось. Дык вось, гэтае пытанне таксама мае быць там вырашанае. Вось, насамрэч, дарэчы, такіх аспектаў вельмі шмат. Просто людзі сабе не ўяўляюць, у якіх момантах ты можаш сутыкнуцца з бар'ерам. Напрыклад, я падам вось адзін прыклад. Калі ты ведзеш фірму, на захадзе агулам і ў Польшчы, дарэчы, таксама, дзейнасць гаспадарчая — гэта не толькі айцішнікі, які працуюць на B2B, гэта таксама вельмі ці нейкія, напрыклад, янушэксы, так званыя, ось таксама. Не. Вельмі часта гэта невялікія сямейныя фірмы, дзе, напрыклад, людзі займаюцца рамаством нейкім. Ці, напрыклад, маленькі сямейны рэстаран, ці нейкія яшчэ паслугі. Там працуюць члены сям'і часта. Так вось, ёсць такое паняцце, як дапамога ў вядзенні бізнеса. То бок, напрыклад, я маю фірму, я, напрыклад, не ведаю, у мяне рэстаранчык. І, напрыклад, раз на тыдзень у свой вольны час жонка прыйдзе да мяне, ну і дапаможа мне, ну, не ведаю, там, ну, прыбрацца. І стане на касе, напрыклад, так, ці пабудзе афіцыянткай там некалькі гадзін, каб проста крыху дапамагчы, так?
І не трэба афармляць гэтага чалавека афіцыйна, не трэба плаціць за яго ЗУС. Вось. Або гэта дапамога ў сям'і. Вось. А чужога чалавека ты ўжо ўзяць так не можаш. Вось. І нават у такіх вось дробязях ты можаш сутыкнуцца з тым, што, напрыклад, твой чалавек, з якім ты не ведаю 50 гадоў разам, так, для тваёй дзяржавы вобіц цябе ён ніхто. Ось, ці яна. Ось. І такіх дробязяў сапраўды дзесяткі і сотні. Ось, калі я добра памятаю, першы законапраект, які хацела ўвесці Левіца, ён змяняў 250 іншых устаў. Ось, 250. А цяпер 20. Дык вось, просто каб зразумець, што такое 250 і 20, так, гэта вельмі выразна паказвае, наколькі абрэзана гэта ўсё. Гэта зведзена да абсалютнага мінімуму, каб забяспечыць просто абсалютны мінімум тых патрэбаў, якія ёсць. Ось, нават назва змененая. Нават не будзе цырымоніі ў ЗАГСе. Трэба будзе ісці просто да нотарыуса і падпісаць умову. Ось, умову як аб стварэнні спілкі ЗОО. Ось, рогі і капыта. Ось, прыкладна так яно выглядае. Ось, то бок гэта абсалютна мінімалістычны праект. Але добра і гэта. Ось, насамрэч. Бо яно сапраўды вырашае шматлікія найважнейшыя, прынамсі, вось такія розныя рэчы, з якімі людзі сутыкаюцца ў жыцці. І гэта ўжо проста вялікі плюс. Ось, дарэчы, пра гэта сказаў і сам Дональд Туск, і Владзімір Чарасты. Яны сказалі, што гэты праект, які нікога не задаволіць да канца, ось, але гэта ўжо крок наперад. Ось. Ну і ў прынцыпе, па шчырасці, гледзячы на гісторыю іншых краін Заходу, напрыклад, што добра і гэта, сапраўды. Маленькімі крочкамі часам хутчэй дойдзеш да мэты, аніжэлі спрабуючы зрабіць вялікі скок. Вось, Але таму... я так разумею, што тут ёсць вялікае але, што гэты праект не хоча падпісваць Наўродскі. Дык вось, і тут мы вымушаны перайсці да другой часткі. Гэта рэакцыя права і справядлівасці. На аккаунце Ярослава Качынскага ў Твіттары, які, канечне, не вядзе Ярослав Качынскі, яго вядзе Радаслав Фогель, малады яскравы палітык права і справядлівасці, было напісана вось становіска, так, то бок меркаванне, афіцыйнае меркаванне права і справядлівасці ў асобе Ярослава Качынскага наконт гэтай прапановы. Ён яе разграміў, называючы ультралявацкай. Цікава, канешне, цікавае разуменне ультралявацтва ў людзей. Ось, і што гэта стварае нейкі субстытут святога маўжэнства, так, ось, святога шлюбу. Пры гэтым, калі гаворка пра Карля Наўродскага, тут усё крыху інакш, бо Карл Наўродскі падчас перадвыбарчай кампаніі казаў, што ён гатовы размаўляць на тэмат уставы, якая фармалізавала нейкую форму статусу асобы найбліжшай. Без канкрэтыкі на той момант. Ось, і на дадзены момант Збігнєв Пугуцкі, які з'яўляецца шэфам канцылярыі прэзідэнта Наўродскага, сказаў, што калі ў гэтай уставе знойдзецца пункт, дзе будзе гаворка пра супольнае падатковае разлічэнне, вось гэта такая ільгота, скажем так, у пэўным сэнсе, якую маюць маўжэнства, то ў такім выпадку ён не падпіша, бо гэта адразу будзе скрэслена, бо гэта пасягательства на святое супружество, на святое маўжэнства. Так што вось што прэзідэнт не дазволіць ніякім чынам, каб гэта нейкім ввогуле чынам набліжалася да маўжэнства па сваіх вось правах. Менавіта праз падаткі. Менавіта вось праз гэты момант. Але ў мяне такое адчуванне, што проста шукаюць да чаго прычапіцца, каб патлумачыць свайму электарату, што яны гэтага не падтрымаюць. Вось. І на маю думку, па шчырасці, я лічу, што шансы марныя. Ось. Што гэта ўсё ж такі не будзе падпісана, што будзе знойдзены, нават калі выкрэсліць гэты пункт, то будзе знойдзены нейкі іншы. Трывае перадвыбарчая кампанія. А калі яна ўпершыню скончваецца, дарэчы, так, яна заўсёды трывае. Ось, і ідзе палітычная барацьба. Ось, і правы, там, скажем так, не ведаю, там 7-8% палякаў, гэта... Пры гэтым, канешне ж, у стасунку да ўсіх гэтых абаронцаў святога шлюбу у мяне ёсць адно вялікае пытанне. Ось,
як яны ў люстэрках глядзяць. Добра, пераходзім да наступнай тэмы. Караценька паглядзім у апытанні, што там адбываецца і ці не адбудзецца так, што быццам бы ПіС марыць пра вось адноўладдзе, не ведаю как, каб толькі самім кіраваць Польшчай, а можа гэта пераплыне да кагосьці іншага. Самодержавие. Есть такое слово. Так. Апошняе апытанне, што пра іх можна сказаць, бо яны там нейкія вельмі пазітыўныя для ўжо коаліцыі абывательскай. Ведаеш, тут вось так, скажем так, двояка можна ацэньваць. Добра, з нагоды таго, што адбылася нядаўна роўна сярэдзіна гэтай кадэнцыі Сейму, не тое, каб роўна сярэдзіна кадэнцыі Сейму будзе 13 лістапада, але была другая гадавіна выбараў 15 кастрычніка. Дык вось, з гэтай нагоды выйшла цэлая серыя розных апытанняў рознымі абсалютна фірмамі, якія займаюцца пытаннямі даследаваннямі грамадскай думкі. І, скажем так, Дональд Туск ввогуле адтромбіў сукцэс, то бок абвесціў нейкую там неверагодную перамогу. Бо фактычна грамадзянская коаліцыя цвёрда на першым месцы і аперажае права і справядлівасць у розных апытаннях на колькасць ад 3 да нават 8%. То бок розніца, вялікая. І Дональд Туск ужо радасна пісаў твіты, што вось, глядзіце, мы наперадзе планеты ўсёй. Але трэба зглядзець яшчэ і на іншыя пункты. Так вось, астатнія кааліцыянты сённяшняй грамадзянскай коаліцыі, яны глыбока у мінусе, скажем так. Ніводны кааліцыянт не перакрочвае выбарчы парог у 5%. Што гэта азначае? Гэта азначае тое, што грамадзянская коаліцыя, па-першае, чаму яна так добра трымаецца? Бо яна высмоктвае электарат са сваіх меншых кааліцыянтаў. Яны, электарат расчараваўся вельмі моцна ў гэтых меншых кааліцыянтах праз тое, што яны грызліся паміж сабой увесь час, і дагэтуль грызуцца, і цягнецца да ўсё ж такі наймагутнейшай сілы, якая можа прынамсі гарантаваць нешта там. І карацей проста пайшоў адплыў электарату. Але да чаго гэта можа прывесці? Гэта можа прывесці да паўтарэння сітуацыі з 23 года, толькі наадварот. Грамадзянская коаліцыя фактычна можа перамагчы на выбарах, але такім жа чынам, як права і справядлівасць перамагла на выбарах у 23 годзе. То бок, ты нібыта пераможца, у цябе ўсё файна, выдатна, але табе няма з кім стварыць урад. І ўся апазіцыя аб'ядноўваецца супраць цябе. Гэта, дарэчы, ўсё больш і больш рэалістычная сцэнарыя. Але што цікава яшчэ? Фірма ОГБ, Огульнопольская група бадаўча. Гэта тая фірма, якая рабіла даследаванне экзіт-пол падчас другога тура выбараў для тэлеканала Рэпубліка, які аказаўся больш дакладным, чым экзіт-пол Ipsos, які быў такі агульнанацыянальны. Так вось, гэтая фірма забіла яшчэ і другое даследаванне, дзе прапанавала людзям выбраць паміж усімі апазіцыйнымі партыямі, а ўсіх кааліцыянтаў сёння аб'яднала у супольны спіс. І гэты супольны спіс атрымаў, здаецца, 46%. 46%, што падчас пералічэння па сістэме Донта, якая выкарыстоўваецца ў Польшчы для пераліку на мандаты, давала прыкладна 235 месцаў. І тут вяртаецца ізноўку гэтая тэма. Бо гэтая тэма... Давай просто пазначым, што 235 гэта ўжо большасць. Так, бо мінімальная большасць, якая патрэбна, гэта 231. То бок тут ёсць яшчэ запас з 4 дэпутатаў. Так вось, увогуле гэта ідэя з супольным спісам, яна гуляе па розных публіцыстычных праграмах і увогуле сярод ліберальнага каментарыяту падчас кожных выбараў апошніх гадоў 15 ужо, здаецца. Гэта падаецца такой вось ідэі, якая дапамагла б дакладна перамагчы трыумфальна права і справядлівасць і стварыць урад. Што я думаю на гэты конт? Па-першае, я не ўпэўнены, што такой спіс будзе магчымы, бо тут вельмі моцна могуць перашкаджаць менавіта асабістыя амбіцыі розных палітыкаў. Я так разумею, што там ужо ПСЛ адмовіўся. ПСЛ, вось, дарэчы, так яны абвесцілі, што не, яны пойдуць самастойна. Цікава, канешне, бо апытанні даюць ім 2%. 2,5 гэта так, калі падпрыгнуць. То бок, яны нават 3% не могуць атрымаць, а 3% гэта таксама вельмі важна. Бо ад 3% пачынаюцца субвенцыі, то бок грошы.
ад дзяржавы. Калі менш за 3%, то нават грашыня не атрымаеш. Вось, то бок гэта, ну, сапраўды можа знішчыць партыю. Ну, на маю думку, гэта амаль што немагчыма. Немагчыма па ідэалагічных пытаннях, бо ім, ну, нават будучы проста як самастойныя партыі ў кааліцыі, ім цяжка дамовіцца, так? А што казаць, калі калі б стварэнне нейкага супольнага спісу, бо уяві сабе, якая была б грызня за месца на спісе кандыдатаў, напрыклад, так, гэта была б, ну, сапраўды грамадзянская вайна. Ось, на мою думку, больш рэалістычным з'яўляецца стварэнне нейкіх блокаў. Ось, што, напрыклад, ну, гэта, канечне ж, пакуль што толькі разважанне, так? Што, напрыклад, грамадзянская кааліцыя будзе, ось, напрыклад, сама, так? А ПСЛ, напрыклад, знойдзе сабе кагосьці там. Магчыма, нехта яшчэ стварыцца, так, перад выбарамі, так, бо яшчэ ёсць, ну, максімальна 2 гады, і нейкі праект можа паўстаць. Сапраўды, можа. Вось, каб разам вось аб'яднацца і зноўку, як у 23-м годзе, вось, праскачыць, так? А, напрыклад, левыя дамовяцца нейкім чынам з партыяй разам. Вось, і будзе нейкі левы блок таксама, які дазволіць ім сабраць, напрыклад, не ведаю, там 10%, вось, і мець больш дэпутатаў, які пасля там ужо ў Сейме раздзеляцца на 2 фракцыі. Вось, такі варыянт, мне здаецца, найбольш верагодным. Але ўсё ж такі на дадзены момант падкрэслю, што гэта менавіта маё меркаванне па дадзеных на сёння. Дональд Туск даволі далёка знаходзіцца ад утрымання ўлады на чарговую кадэнцыю. Вось, яны сапраўды, прынамсі, па тым, што адбываецца цяпер, ідуць у напрамку страты ўлады, ось, і перадачы ўлады права і справядлівасці. Добра, на гэтым і скончваем выпуск. Дзякую вам вялікі, што вы паглядзелі наш сённяшні выпуск. Памятайце, калі ласка, што наш падкаст ствараецца перадусім дзякуючы вашай падтрымцы на сервісах Buy Me Coffee ці Patreon, дзе вы можаце падтрымаць нас ці то аднаразовым донатам, ці, напрыклад, выкупіць штомесячную падпіску. Гэта сапраўды вельмі нам дапаможа развіваць наш праект далей. А як вы самі бачыце, мы ўвесь час робім нешта новае, ось, стараемся не стаяць на месцы, ось, і пашыраем контент, які публікуецца на нашым канале. Дзякую, што вы застаецеся з намі, і да сустрэчы ў наступную сераду.